чакаем вас у нашым вясёлым садку. Казічак, мне патрэбна твоя парада. Як ты лічыш, сукенка якога колеру больш пасуе маёй ляльцы Ясі? Ну, не ведаю, мне ўсё падабаецца. А можа, расфарбую зялёны? Ой, Казічак, я так і думала. Ты зусім нічога не кеміш. У модзе цяпер бледна-ружовы. Ну, добра, ружовы дык ружовы. Ну, навошта было пытацца, калі ты ўсё ўжо сама вырашыла? Так я хацела, каб ты мне падтрымаў. Слухай, Нілка, а давай будзем маляваць разам. Давай, а што? Касмічныя прасторы, канешне. А дзе твая крэйда? Прабач, Казічак, але гэта моя крэйда, і я не магу дазволіць табе ёй карыстацца. Чаму? Ну, таму што гэта моя ўласная рэч, і ты можаш ненаўмысна яе сапсаваць ці згубіць. Нілка, вось бы ніколі не падумаў, што ты скнара. Што? Гэта няпраўда. Проста я вельмі адказна стаўлюся да сваіх рэчаў. Добра, як сабе хочаш. Малюй, а я буду займацца сур'ёзнымі справамі. Ой, якімі? Буду назіраць за мікраарганізмамі. Во! Як цікава! А дай таксама мне зазірнуць, ну, хоць бы адным бочкам. Я б, Нілачка, з задавальненнем, але, на жаль, гэта моя ўласная рэч, і я за яе вельмі хвалююся. О. Вось як! Ну, як сабе хочаш. Моя Ясечка, зараз, патрывай, даражэнькая. Хутка у цябе будзе самая прыгожая сукеначка. Ой, як цікава! Віданкі, прывіданкі вам, мае сябры. Пойдзем хутчэй са мной гуляць у ядомае, неядомае. Я з сабой мячык прынёс. Прывітанне, Юзік! Дзякуй, канешне, але мы неяк не можам. Чаму? Мы не можам пакінуць свае ўласныя рэчы без нагляду. А што з імі можа здарыцца ў нашым садку? Ну, ці мала што можа. Ну, прыйдзе хто-небудзь і сапсуе. Так. Вось у чым справа. Тады я таксама буду пільнаваць свой мячык. Прывітанне, мои маленькія сябры. Прывітанне, Караліначка. А што гэта ў цябе? А гэта сюрпрыз. Я прапаную вам пайсці на пікнік. Што такое? Ой. Што? Што здарылася? На жаль, Караліначка, але я не магу. І я. А я яшчэ 5 хвілін таму мог, а зараз ужо таксама не магу. Чаму? Мы павінны абараняць свае ўласныя рэчы, каб з імі нічога не здарылася. Вось маю новенькую крэйду. І маё павелічальнае шкло. І мой мячык. Дарэчы, як бы ўсё нам гэта спатрэбілася б на пікніку. Пасля снядання мы б малявалі пейзажы. Потым праз павелічальнае шкло разглядалі б розныя дробязі. А калі б нам гэта надакучыла, разам пагулялі б у мяч. Але калі у вас больш важныя справы, прыйдзецца пікнік адмяніць. Адмяніць? Не, я не згодны. Караліначка, а давай пойдзем удвох. І мы пасля сняданка будзем гуляць з маім мячыкам. Пачакайце, у мяне прапанова. Давайте будзем утрох і возьмем маё павелічальнае шкло. Што, Нілачка, што? Я таксама хаджу на пікнік з вамі. Ну, дык а ў чым справа? Возьмем твою крэйду, пакладзем у скрыню, закрыем на ключык, а ключык ты возьмеш з сабой. А я так не хачу. Чаму? Ты ж так хвалявалася пра свае ўласныя рэчы. А зараз я зразумела, што снедаць, маляваць і весяліцца лепш разам з сябрамі. Караліначка, вазьмі, калі ласка, на ўсіх некалькі аркушаў паперы і маю крэйду. І прабачце мне, сябры. І ты мяне, Нілачка. Ну, калі ўсе тут просяць прабачэння, дык і я з вами. Я шчаслівы, што мы ізноў будзем разам. Вось так, мае мілыя. Як добра, што вы ўсё зразумелі. Няма нічога лепшага за тое, каб сябраваць і дзяліцца.
На свеце жыў заможны пан, багаты быў як цар, мяхі дукатаў залатых і розны меў тавар. І кожны вечар наш панок хадзіў ва ўласны склеп і там лічыў сваё дабро, пакуль жа не аслеп. На свеце жыў адзін бядак, не меў нічога ён. Адно спяваць ён быў мастак і голас на мільён. Ён раздаваў усім, што меў, штодня, штотыдзень, год. Все тыя песні і цяпер спявае наш народ. Пакуль жывеш, пакуль пяеш, убач, пачуй наш знак. О, сябра мой, не будь як пан, а будь як той спявак. О, сябра мой, не будь як пан, а будь як той спявак. Каролиночка, ходім хутчэй на пікнік. Толькі спачатку развітаемся з нашымі маленькімі гледачамі. До новых сустрэч! У нашым вясёлым садку. Да пабачэння, маленькія. Ну ви ж пам'ятаєте про подобайки, так? І каментары!